Фрагменты збитого советского самолета, фотоздымки вызволителяў Гродно, асабістыя рэчы салдат. Усе гэтыя экспанаты аб'яднала выстава под назвай «Вайна, перамога, памяць». Экспазіцыю складаюць прадметы, сабраныя вядомым гродзенскім калекцыянерам Александром Сявенком. Уласную выставу гісторык, краязнаўца, ваенны карэспандэнт прысвяціў героям Вялікай Айчыннай і юбілею перамогі. Большасць з экспанатаў расказваюць аб баях, якія вяліся на Гродзеншчыне. На выставе ёсць фрагменты советского самолета, сбитого у першы дзень войны. Экспозиция змяшчае ўспаміны карэспандэнта газеты «Звязда» фронтавіка Дмітрия Малевича, кішэнныя кнігі вайскоўцаў, медалі і фотаздымкі. Дарэчы, апошні аўтар выстав вылучае асабліва. Справа ў тым, што фотаграфій на вайне было зроблена няшмат. Пасля перамогі іх сталі рабіць значна больш. Одна з таких каштоўных фотокартак і прадстаўлена на выставе. Яе зрабілі ў 1945 годзе салдаты, якія выжылі падчас обороны Брестской крепости. Большинство экспонатов выставки – это фронтовая фотография, а также фотографии участников войны, снятые сразу же после победы. Снимки ветеранов Гродненщины сделаны уже в послевоенные годы. Среди фотографий есть такие уникальные, как фотография сына полка среди своих боевых товарищей, фотографии воинов 130-й Иркутско-Пинской дивизии, которая после взятия Берлина и после окончания войны дислоцировалась в городе Гродно.